У дэфініцыі паняцця акупацыі ключавое слова захоп заняцця. Гаворка найперш пра збройны захоп чужой тэрыторыі. Я прапаную пагаварыць пра іншую форму акупацыі, якая ўжо шмат гадоў рэалізуецца ў нашай краіне Беларусі і шмат чаго дасягнула. Найперш пагаварыць, што то такое. Па-другое, якія інстытуты і формы праводзяць гэтую ментальную акупацыю, менавіта перакананне беларусаў, увядзенне ў стэрэатыпы ў масавую свядомасць беларусаў пра іх прыналежнасць да рускага міра і тое, што яны частка расійскага народу. Якія формы і метады выкарыстоўвае гэтая акупацыя, як далёка яна зайшла? Пагаворым пра ўсё пра гэта са спецыялістам па найноўшай гісторыі Беларусі, прафесарам Алесем Смаленчуком. Увогуле, на тваю думку, ці правамерна выкарыстанне тэрміну ментальная акупацыя у навуковых працах, ці гэта толькі магчыма ў публіцыстыцы? На маю думку, на думку гісторыка, мне здаецца, ўсё-ткі тэрмін акупацыя тут належыць больш публіцыстыцы. Больш мае публіцыстычны характар у дадзенай сітуацыі. Я б хутчэй казаў пра расійскія ўплывы ці агрэсію расійскіх сродкаў масавай інфармацыі на Беларусі. Калі пакінуць у баку яўныя выразныя рэчы, эканамічную прывязку Беларусі да Расіі, там энерганосьбіты, гэтак далей залежнасць ад энерганосьбітаў расійскіх, там крэдыты, пакінем у баку супрацу палітычную, вайсковую, наша армія, фактычна частка арміі расійскай. Хачу спытаць пра свядомасць, падсвядомасць беларусаў, наколькі мы можам гэта ацаніць, менавіта пра сродкі масавай інфармацыі, як правадніки расійскіх уплываў. Якую ролю яны адыгрываюць у гісторыі і ў сучаснасці Беларусі? Ну, калі мы гаворым пра беларускую дзяржаўнасць, пра і бачым перспектывы далейшага мацавання і развіцця, то, канешне, негатыўную ролю я бачу адназначна. Таму што ўсё ж такі расійскія сродкі масавай інфармацыі на Беларусі даволі ўплывовыя, яны фактычна пашыраюць і такую расійскую карціну света, уцягваюць у гэтую канцэпцыю рускага міра, безумоўна. І гэта пры тым, што тут яшчэ трэба сказаць, што чаму я не згаджаюся з тэрмінам акупацыі, таму што мы бачым пэўнае абмежаванне ў дзейнасці з расійскіх сродкаў масавай інфармацыі. Расійская палітычная павестка дня ў нас не дамінуе цалкам. То есть свой час улады паклапаціліся пра тое, каб трошачкі, асабліва тыя моманты, дзе некая крытыка існуючага палітычнага рэжыма Беларусі ўтрымлівалася, каб гэта выкінуць. Каб не дазваляць гэта свабодна пашыраць на Беларусі думку кагось тых з расійскіх палітыкаў. Але што датычыць мастацкіх кінастужак, датычыць культурніцкіх навінаў, там спартовых навінаў, то безумоўна гэта вельмі моцна ўплывае на сітуацыю Беларусі. А от калі пачалося выкарыстанне сродкаў масавага пераказу, маецца на ўвазе газеты найперш, у правядзенні ўплываў расійскіх у гісторыі, калі гэта пачалося і як гэта праводзілася? Ну, гісторыя расійскага друку ў Беларусі пачынаецца ў 19 стагоддзі, у першай палове з'яўляюцца ўжо губернскія ведамасці, якія, праўда, намелі такі больш інфармацыйны характар. Другая палова 19 стагоддзя гэта час ўжо такога выразнага наступу. Тут асабліва гэта было відавочна пасля разгрома паўстання 1863 года. Гэта між іншым навязванне дактрыны заходнерусізма. Барацьба там супраць, ну, можна казаць, польскіх уплываў там і барацьба супраць беларускага нацыянальнага руху пазней, гэта было вельмі моцна і выразна. І супрацьстаяць нешматлікім беларускім газетам было вельмі цяжка. Дарэчы, адна з дамінуючых тэмаў нашай нівы падчас яе існавання 1906-1915 год, гэта сапраўды барацьба ў першую чаргу супраць расійскага чарнасоценнага шавіністычнага друку. Я раскажу адну гісторыю перад тым, як задаць наступнае пытанне, якая мяне моцна ўразіла. Мяняў апоны на станцыі шынамантажу, сяжу ў офісе, вісіць на сцяне тэлевізор паказваюць нон-стоп расійскую некую прыватную праграму, і раптам спадарня прыёмшчыца гэта падымае галаву і абурона кажа: «Вот да чаго ўжо дашлі, ўжо на телегі намера заставляюць вешаць рэгістрацыйныя». Я на яе гляжу такімі вачыма, кажу: «Спадарня», на беларускай мове чыста да я звяртаюся, кажу: «Спадарня, гэта ж у Расіі, тэлевізор пра Расію паказвае». Яна такі зрабіла высілак, зморшчыла лоб, усвядаміла, што яна яшчэ не ў Расіі, вось і замаўчала. Вось, ментальна яна ўжо ў Расіі. І таму з гэтым звязана маё наступнае
пытанне, а як вот улады пры рэжыме Лукашэнкі да гэтага ўплыву расійскага, свядомага, дарэчы, як яны да гэтага ставяцца, як дзейнічаюць, якая іх палітыка? Ну, я бачу спробу абмежаваць вот эту палітычную павестку дня, пра якую я казаў, і пэўныя крытычныя заўвагі з боку Москвы па адрасу Мінска, па адрасу правячага рэжыма, тут выразна відаць спробы гэта абмежаваць. Што тычыцца іншых момантаў, тут я не бачу. Тут, ну, можна проста адкрыта казаць, што Лукашэнку абсалютна не баліць лёс беларускай культуры, лёс беларускай мовы і іншыя такія рэчы важныя для кожнага беларуса фактычна. І калі спрабаваць неяк прасачыць эвалюцыю ўсё гэтага адносін улады да расійскіх уплываў, медійных уплываў Беларусі, то хіба пасля прыходу яго да ўлады тут была поўная свабода доўгі час, таму што сама дзяржава той час была арыентаваная, ну, дзяржава, маю на ўвазе палітыка прэзідэнта, на адраджэнне расійскай імперыі і хацелася адчуваць сябе па-ранейшаму такую савецкую традыцыю прыналежнасці вось да гэтай велізарнай прасторы, на чале якой стаіць Масква і гэтак далей, гэтак далей. Потым паступова пачалі трошкі гэта абмяжоўваць. Хоць і сёння можна казаць пра тое, што вот хіба яшчэ застаецца такое жаданне вось неяк быць часткай імперыі сучаснай кіраўніку кіраўніцтва Беларусі. Гэта безумоўна ёсць, і мне часам падаецца, што яшчэ гэта вот свабода расійскай медійнай дзейнасці ў Беларусі звязана з пэўным комплексам такой непаўнавартасці, характэрнай таксама для нашага кіраўніцтва сённяшняга. Вось што, маўляў, ну вот мы такія маленькія, мы такія непаўнавартасныя, а вот это вот вялікая расійская культура, гэта тое, што нас можа ўзвысіць. Ну, тут, дарэчы, прыгадаць неаднаразовае выказванне Лукашэнкі наконт таго, што мы таксама рускія, адзін народ і знакам якасці. Са знакам якасці. Ну, калі гаворыць, калі не гаворыць пра той знак. Зараз хіба не будзе казаць пра знак якасці. А калі браць агулам палітыку нацыянальную, культурную ў Рэспубліцы Беларусь пад кіраўніцтвам Лукашэнкі, ці можам мы казаць, што гэта палітыка сістэмнай русіфікацыі краіны? Калі браць адукацыю, калі браць ужытак масавы, публічны, нейкай мовы? Сістэмнай русіфікацыі. Ну, мне здаецца, тут проста спрабавалі працягваць традыцыі савецкага часу. Вот і пытанне звязана. Калі ласка, параўнай русіфікацыя ў БССР і русіфікацыя ў Рэспубліцы Беларусь пад уладай Лукашэнкі. Ну, русіфікацыя ў БССР, это безумоўна была такая свядомая палітыка з адзіным цэнтрам у Маскве. Это была палітыка стварэння новага тыпу чалавека, як казалі, савецкага чалавека, дзе русіфікацыя, савітызацыя шлі абсалютна разам. Ну, тут варта прыгадаць, як Хрушоў прамовіў свой час, прыязджаючы ў Мінскі, слухачы прамову Зайца Кісілёва на беларускай мове, што чым хутчэй усе загавораць па-расійску, тым хутчэй пабудуем камунізм. Аднак у гэтай палітыцы русіфікацыі савецкага часу былі свае выключэнні. БССР 20-х гадоў, калі падтрымлівалася камуністычнымі ўладамі нейкі час беларускамоўная адукацыя. Мне здаецца, проста дзейнічаюць такія старыя механізмы, якія ніхто не хоча адмяняць, якія ідуць з савецкіх часоў, што Масква, вось, гэта наш такі культурны цэнтр. І павінны гэта ўсё прымаць. Гэта адно, другое, тое, што вельмі важны, мне здаецца, аспект у адносінах Лукашэнкі да беларускай мовы і культуры, то, што ён ад пачатку свого кіравання ён прывязаў беларускую мову і культуру да сваёй пазі сваіх ворагаў. Ён зрабіў гэту мову мовай сваіх праціўнікаў палітычных. Гэта, безумоўна, вельмі важна для ўсіх тых, хто так ці інакш падначалены прэзідэнту, яго адміністрацыі і гэтак далей. І гэта вызначае яго стаўленне таксама да беларушчыны ў нашай краіне. Скажы, калі ласка, вось гэтыя змены ў бок русіфікацыі, напрыклад, апошнія гады знікаюць надпісы на масавых таварах, якія прадукуюцца ў Беларусь, надпісы па-беларуску астаюцца толькі па-расейску. Знікае тапаніміка, вось, беларуская, а замяняецца расейскай, тое самае, дарэчы, было ў БССР. Хто гэта робіць? Гэта па ўказцы з Масквы ці свае гэта робяць? Саматугам. Ну, можа быць, розныя могуць быць моманты, но мне падаецца, тут галоўную ролю адыгрываюць свае. Свае, ну, двукосі, калі казаць гэтае слова, казаць, таму што тут, дарэчы, можна прыгадаць, што адбывалася ў беларускамоўнай сістэме адукацыі, фактычна, ў русіфікацыі Беларусі пасля разгрому паўстання 63-го года, і як цяжка ішлі працэсы русіфікацыі, пакуль расійскія ўлады не стварылі ў Беларусі 5 настаўніцкіх семінарый, у якіх бралі дзяцей сялянаў, з праваслаўных сем'яў звычайна, іх там адукоўвалі і ўтрымлівалі цалкам за дзяржаўны кошт, выхоўвалі іх там, і адтуль выходзілі людзі, свядомыя таго, што беларусы гэта не асобны народ, гэта частка
вялікая частка рускага народу, і ну толькі сапсаваная палякамі. І ехалі ўжо ў беларускія вёсы працаваць у школах, у тым ліку ў народных школах, перакананы ў тым, што яны павінны з гэтых сапсаваных зрабіць нармальных. І от тады беларусіфікацыя пайшла вельмі хутка, таму што свае да гэтага падключыліся. І маглі не верыць беларускія дзеткі там у вясковых школах, якім прыезджым там, якія не маглі размаўляць па-беларуску, но сваім верылі. І бачылі, што гэты чалавек прафесар, як называлі у школах гэтых людзей, настаўнікаў, зрабіў такую кар'еру, выбіўся, што называецца, у людзі, дзякуючы чаму, таму што ён... Тут гэты фактар сваіх, не трэба яго зменшаць, ён вельмі важны і істотны. Вось мне падаецца, для многіх таксама істотна тое, што іх адмова выкарыстоўваць беларускую мову, гэта такая выразны знак палітычнай лаяльнасці. Нават калі часта не патрабуюць мясцовы лады гэтага, але трэба паказаць, што ты абсалютна лаяльна нават у гэтым. А вось гістарычная палітыка, наколькі яна спрыяе гэтай русіфікацыі? Я маю на ўвазе афіцыйную гістарычную палітыку, таму што ёсць палітыка грамадства. Мы ёй удзельнічаем незалежніцкую гістарычную палітыку, якая змагаецца з афіцыйнай гістарычнай палітыкай, але тая афіцыйная мае больш рэсурсаў матэрыяльных. Наколькі яна спрыяе ці не спрыяе русіфікацыі сучаснай Беларусі? Ну, навол тэрмін гістарычная палітыка, наколькі яды прыдумалі нямецкія гісторыкі. Палітыка памяці. І у іх гэта адназначна звязана з палітыкай дзяржавы. Бо цяжка казаць пра тое, што вось незалежныя сёння гісторыкі, яны могуць праводзіць сваю нейкую палітыку на цэлую Рэспубліку Беларусь. Што тычыць дзяржаўнай палітыкі, то нават аналізуючы весь гэты перыяд з 94-го па сённяшні дзень, яна ніколі не была ангажаваная ў развіццё беларускай незалежнай дзяржавы. Это безумоўна. І спачатку гэта была такая спроба папросту адрадзіць савецкую дактрыну, не ўдалася она, потому что на пачатку 90-х гадоў даволі моцны такі штуршок развіцця навукі далі беларускія гісторыкі. А потым доўгі час панаваў такі пэўны сімбіоз савецкасці, такога не заходнерусізма і пэўных реверансаў бок праваслаўнай царквы, якая для нас, як казалі, там усё практычна. Менавіта ў той час спрабавалі з Муравёва-Вешальніка зрабіць нацыянальнага героя Беларусі, а Каліноўскую ператварыць такога тэрарыста-авантурыста. А потым ужо ў 21-м стагоддзі, асабліва хіба на пачатку другой дзекады, пачаліся пэўныя змены, таму што тут ужо пачалі казаць пра вялікае княства літоўскае, бачыць некі ў дзяржаўнай гістарычнай палітыцы з'явіліся элементы беларускасці, убачылі. Архітэктура беларуская, дойлідства архітэктура эпохі сярэднявечча і новага часу таксама пачалі некада ўсё адзначаць. Тут розныя дзейнічалі тэндэнцыі, але некія змены адбыліся. І можна прыгадаць канферэнцыі, прысвечаныя Вялікаму княству літоўскаму і так далі. Я гавару пра вот гэтыя апошнія чвэрцьстагоддзі. Тут з табой гатовы падыскутаваць у тым, што незалежнае грамадства не можа рабіць палітыку ў нацыянальным маштабе, сваю гістарычную палітыку. Я табе адваротныя прыклады прывяду. Напрыклад, мы пераканалі адукаваную частку грамадства, што Вялікае княство літоўскае было і беларускай дзяржавай. Пераканалі нацыянальным маштабе. Ці, напрыклад, помнікі, которые стаяць у многіх беларускіх гарадах, Касцюшку ў Косаве, Альгерду ў Віцебску, Гедыміну ў Лідзе. Гэта ўсё пад напорам, пад прэсіяй незалежнага грамадства. Гэта не афіцыйная дзяржаўная палітыка. Я схіляю галаву перад намаганнямі беларускіх гісторыкаў і маіх калег у прыватнасці тым, што яны робяцца. Але колькі ў нас помнікаў Касцюшкі, колькі ў нас помнікаў Каліноўскага? Паглядзіце на падручнікі гісторыі Беларусі, школьныя, падручнікі ўніверсітэтах. Тут дамінуе менавіта гэта дзяржаўны погляд. І з гэтым вельмі цяжка змагацца, таму што ўсё ж такі, ну гэта той, што мае масавы характар абсалютна. Я не прыхільнік тэорыі змоваў, але пра тую з'яву, пра якую мы сёння гаварылі, скажу, што гэта ментальная акупацыя Беларусі, гэта стратэгічная палітыка, калі хочаце, расійская традыцыя ў адносінах з Беларусю. Я небяспека шматвектарнасці, працягласці і ў тым, што нейкі час я падтрымлівала сама беларуская дзяржава пад кіраваннем Лукашэнкі. Пытанне, як далёка зайшла гэта ментальная акупацыя?
Пытанне, ці ўдасца нам з-пад яе вызваліцца. Ясна, што нам трэба гэта рабіць, ясна, што вызваленне займе не адно дзесяцігоддзе, ясна, што яно не адбудзецца без удзелу беларускай дзяржавы. Але рабіць гэта мусім, каб людзьмі звацца, каб застацца беларусамі, а не рускімі са знакам якасці, каб жыла Беларусь.